Вітаем усіх аматараў беларускага футбола на стадыёне гарадскі ў Воршы, дзе ўсё рыхтуецца да пачатку сустрэчы в мясцовай Воршы і футбольнага клуба «Лакаматыў» з Гомеля. Дзве каманды сенсацыі апошняга тура ў нас сустракаюцца, прычым адныя з знакам плюс, а іншыя са знакам мінус. Ворша ў апошнім туры саступіла Асіповічам 2-4, вельмі нечаканы вынік гэтай сустрэчы, прычым вымушаныя былі варшанцы адгульвацца з ліку 0-3. Што тычыцца Лакаматыва, то ў апошнім туры гэтак жа сенсацыйна каманда з Гомеля на выездзе была мацнейшая за Ліду. Хуценька будзем мы з вамі размаўляць пра стартавыя склады, якія з'яўляюцца у вас на экранах, і будзем сачыць за сустрэчай. Знаходзяцца каманды у другой пакуль што палове турнірнай табліцы. Лакаматыў на 10-м месцы, 8 пунктаў пасля 5 матчаў. У варшанцаў усё зусім дрэнна, 5 матчаў, 3 пункты і 17-е месца. Сваю адзіную перамогу Ворша здабыла над футбольным клубам Мінск-2. І з гэтай пары варшанцы тройчы запар прайгралі. Што тычыцца Лакаматыва, то серыя без паразаў, серыя перамог гэтага клуба складае 2 гульні. Ну а калі б Лакаматыў не саступіў 12 красавіка Астраўцу, то гэтая серыя магла б цягнуцца нават 5 гульняў. Былі дагэтуль 2 нічыі, пасля Астраўца 2 перамогі, і вось зараз Ворша і Лакаматыў сыходзяцца ў вочнай сустрэчы. Хуценька будзем размаўляць пра склады каманд і будзем пачынаць сачыць за футболам. Гучыць свісток арбітра. Руслан Лабанаў з Мінска сёння ўзначальвае судзейскую брыгаду. Яму асістуюць Віктор Абраменко, горад Віцебскі, Андрей Шунькін, горад Мінск, 4-ты суддзя Глеб Лукашоў, горад Ворша, і інспектор сустрэчы Вячаслав Калачынскі, горад Магілёў. Перад тым, як перайсці да стартавых складаў, скажам мы з вамі, што ўпершыню за гэтае пяцігоддзе з'явілася ў першай лігі такая вось якасць, як тытульны спонсор. Гэта букмекерская кампанія Макслайн, і тытульны спонсор нашага чэмпіянату прапануе прапанову сваім гульцам 22% на кожнае папаўненне рахунку ідзе бонусам. Але ж мы нікога не заклікаем гуляць у азартныя гульні, а толькі даводзім вам інфармацыю. Тым часам Лакаматыў сваёй атацы. Артём Драздовіч адпраўляе мяч у штрафную. Не атрымліваецца ў партнёраў там з мячом сустрэцца. Зноў жа Драздовіч перахапляе мяч для сваёй каманды. Ніжнік, перадача ў край. Страйчук там знаходзіцца. Падача, і зноў жа не вельмі ўдала, але ж на падборы зноў жа госці. Хуценька прабяжымся па стартавых складах. Пачнем з аршанцаў, але зробім гэта пасля яшчэ адной атакі Лакаматыва. Максім Макараў, галкіпер Воршы, 20 нумар на яго цішотцы. У поле яму дапамагаюць 4-ты Станіслав Іршаў, 7-й Аляксей Чарнадараў, 11-й Дмітрый Тамела, 17-й Сямён Заяц, 18-й Мікіта Воўчанка, 21-й Мікіта Бабчонак, 27-й Іван Ціханаў, 30-й Мікіта Сафронаў, 55-й нумар Сіно Апсамадаў і нумар 80 Уладзіслаў Пунінскі. Галоўны трэнер Воршы Мікалай Кітаёў, і мы хуценька звяртаемся да старту Лакаматыва. Павел Прышывалка, галкіпер, нумар 88 на яго цішотцы. У поле дапамагаюць яму Артём Смальцар, нумар 7, Дмітрый Ніжнік, 8, Дмітрый Крывашэяў, капітан каманды, нумар 10, Павел Шаўченко, нумар 22, Уладзіслаў Сычоў, 23, Мікіта Некрасаў, нумар 27, Аляксей Страйчук, 33 нумар, Артём Драздовіч, нумар 77, Сямён Лазарчык, нумар 89, і Юрый Музыченко, нумар 97. Андрей Марозаў, галоўны трэнер Лакаматыва. Усіх дзеючых персаналаў нашага матча мы з вамі прадставілі, і хуценька можам пачынаць сачыць за тым, што на поле адбываецца. Бачым мы, што пакуль актыўней сябе праяўляюць госці, і пакуль у варшанцаў, у прынцыпе, не ўзнікала небяспечных момантаў. Не бачылі мы ў гульні Паўла Прышывалку. Ну а Максім Макараў ужо паспеў некалькі разоў мяча крануцца.
Зноў жа Лакаматыў разганяе сваю атаку. І зноў жа край Страйчука, які прабівае па варотах. І робіцца лік у нас 1-0 на карысць Лакаматыва. Уже на 4-й хвіліне. Вось так нечакана. Нібыта цягніком праляцела гэтая атака. І Алексей Страйчук сканчвае яе забітым голам. Просто прыгажэсь, насамрэч, шаноўнае спадарства. І вось казалі мы, што Лакаматыў актыўней, і нічога тут ніхто не мог зрабіць супраць Страйчука. Прабіваў ён у бліжэйшы кут варот Максіма Макарова і перагуляў галкіпера. Мікіта Сафронаў не паспеў да свайго апанента, і Алексей Страйчук забівае першы гол у нашым матчы. Зноў жа, як і ў сустрэчы з Лідай, Лакаматыў адкрывае лік. Там таксама ранні гол адбыўся. Павел Шаўчэнка адзначыўся ўжо на 5-й хвіліне. Ну а далей будзем глядзець, ці не працягне ў нас паўтарацца гісторыя той сустрэчы. Но для Лакаматыва, яго заўзятараў нават прыемна будзе, калі падзеі той сустрэчы яны паглядзяць яшчэ раз. 167 чалавек сочыць за намі на YouTube-канале АБФФ. І будзем глядзець мы за стандартам на карысць Лакаматыва. Дмітрый Крывашеў каля мяча. Разам з ім Уладзіслаў Сычоў. І рыхтуюцца чыгуначнікі выканаць гэты стандарт. Падача ад капітана, але ж ніхто з футбалістаў Лакаматыва да гэтага мяча не дабраўся. Зноў жа Крывашеў сам праходзіць па цэнтры, прабівае па варотах, але ж вышэй за браму мяч ідзе. Што цікава, у мінулым сезоне абодва матчы гэтых каманд скончыліся з аднолькавым лікам 1-1. І сёння мы бачым, што Лакаматыў ужо паспеў забіць. 21 матч у межах першай лігі правялі каманды. 4 перамогі Воршы, 7 разоў яны згулялі ўнічыю, 10 разоў Лакаматыў быў мацнейшы, 20-33 уже на сённяшні дзень розніца забітых прапушчаных. І таксама дзве сустрэчы, якія скончыліся абедзве перамогамі Лакаматыва, правялі каманды ў другой лізе. Было гэта у 2013 годзе, тады ў Воршы мацнейшы быў Лакаматыў з лікам 1-0, а ў Гомлі Лакаматыў таксама перагуляў сваіх апанентам з лікам 2-1. 1-3 розніца мячоў у другой лізе на карысць сённяшніх гасцей. Ну а што тычыцца найвялікшых перамог, то для Воршы гэта сустрэча 15 ліпеня 2017 года. Тады была мацнейшая гэтая каманда над Лакаматывам з лікам 5-1. Прычым гамельчане тады забілі першымі, але ж варшанцы у другім тайме проста разнеслі свайго суперніка. Да перапынку лік быў 1-1. Кляшчонак і Знак азначыліся забітымі галамі. А ў другім тайме Уладзіслаў Знак колькасць сваіх галоў давёў да 3. Алексей Хадневіч і Дмітрый Жданок адзначыліся узяццямі варот. Тым часам у нас Ворша ў сваёй атацы. 7-я хвіліна, і летнюю ўпершыню мы бачым гаспадароў на палове поля Лакаматыва. Збіваюць з ног Дмітрыя Тамелу, але ж усё ў межах правілаў дэманструе арбітр. Зноў жа Тамела дае перадачу на Воўчанку. Воўчанка далей у край, дзе знаходзіцца Алексей Чарнадараў. Падача. Але ж перахапляюць гэтую падачу футбалісты Лакаматыва. І працягваем мы сачыць за атакай Воршы. Зноў жа Чарнадараў, перадача наперад. Воўчанка, але ж уже па-за межамі поля выконваў гэтую падачу 18 нумар Воршы, і будзе удар ад варот Паўла Прышывалкі. Галкіпера, які мінулы сезон правёў у жодзінскім Торпеда Белас у статусе 3-го брамніка. Ну а зараз Павел Прышывалка прыйшоў не ў самы адназначны варыянт працягу кар'еры, але Лакаматыў на 100% гарантуе яму гульнявы час, гульнявую практыку, што маладому галкіперу вельмі і вельмі патрэбна. Толькі 25 год
гэтаму брамніку, і для галкіпера гэта сапраўды яшчэ не ўзрост. Што тычыцца найвялікшай перамогі Лакаматыва над Воршай, адбылася яна ў 2015 годзе. Нахімаў, Лаўрэнчук, Гомза і Барсукоў тады забівалі, і агулам лік быў 0-4 на карысць Лакаматыва. Адбылася тая сустрэча у Воршы, і будзем мы глядзець за цікавым супрацьстаяннем. Што тычыцца самай выніковай ніч'і, то яна прыйшлася на 2017 год. Тады напрыканцы чэмпіянату Лакаматыў і Ворша згулялі 2-2. Вось такая статыстыка ў нас па супрацьстаянні, і рыхтуецца Максім Макараў весці мяч у гульню. Пасля стандарта адпраўляецца на палову поля Лакаматыва гэтая перадача, барацьба там за мяч, прайграе яе Тамела, і вось перадача бісіклетай ад футбаліста Лакаматыва. Нейкія пляжныя ноткі ў нас узнікаюць на варшанскім стадыёне. Тым часам Макараў вымушаны выходзіць са сваіх валоданняў, каб мяч забраць у рукі. Ворша у сваю атаку пераходзіць. Будзем глядзець мы за тым, як каманда Мікалая Кітаёва будзе дзейнічаць пры гандыкапе -1. І пакуль што Лакаматыў усе небяспекі каля сваіх варот нівелюе. Вельмі спакойна дзейнічае каманда Андрэя Марозава. І, дарэчы, гэта адзін з тых футбольных клубаў у нашай першай лізе, якія нават не могуць прэтэндаваць на ўздым у вышэйшы дывізіён. Ёсць пэўнае юрыдычнае пытанне да Лакаматыва ад Беларускай федэрацыі футбола. Усё ж такі гэтая каманда юрыдычна зарэгістраваная не як асабістая юрыдычная асоба, а як пэўная частка беларускай чыгункі. Такі вось, ведаеце, перажытак савецкага часу, калі многія каманды былі падпарадкованыя пэўным заводам, пэўным міністэрствам, і вось Лакаматыў гэта вось каманда, такое пачуццё з тых часоў, якая падпарадкоўваецца менавіта гомельскаму аддзяленню беларускай чыгункі. Але ж гэта дае свае плюсы ў свае часы, калі беларускі футбол быў больш адкрыты нашаму свету. Гуляў Лакаматыў і на чэмпіянаце свету сярод чыгуначнікаў, і, дарэчы, у гэтым турніры беларуская каманда, беларуская зборная, якая складалася менавіта з гульцоў Лакаматыва, з'яўляецца ледзь не самай тытулаванай у свеце. Таму вось такое цікавае дасягненне дазваляе атрымаць вось гэтае супрацоўніцтва. Але ж апошнія гады беларускай зборнай на гэтым турніры не прадстаўлена. Усе, канешне, разумеюць, што з пазафутбольных прычын, але ж ёсць у нас і у футболе пэўныя абмежаванні, пра якія усе ўсё добра ведаюць. Тым часам Лакаматыў яшчэ адну сваю атаку спрабаваў правесці, дайшоў мяч да Макарава, але ж гэта далёкая перадача, на якую ніхто не адклікнуўся з футбалістаў наперадзе. Хаця па імёнах ёсць у складзе Лакаматыва вельмі сур'ёзныя хлопцы. Той жа Мікіта Некрасаў, які у свае часы гуляў і ў вышэйшым дывізіёне, быў футбалістам барысаўскага БАТЭ і футбольнага клуба Гомель у Нафтане пагуляў. Гэта і той жа Сямён Лазарчык, які паспеў і ў Іслачы, і ў БАТЭ пагуляць. Гэта і той жа Арцём Драздовіч, які 7+7 набраў у апошнім сезоне першай лігі, гуляючы за Астравец. Гэта і многія іншыя. І разам з гэтымі хлопцамі гуляюць маладыя Артём Смальцар, Дмітрый Ніжнік, Аляксей Страйчук. І набіраюцца вопыта больш вопытных хлопцаў. Той же Павел Шаўчэнка, самы малады у стартавым складзе Лакаматыва. І вось такі сімбіёз маладосці і вопыта ў нас Лакаматыў. Ну а тым часам прыгажэйшы падкат ад Сямёна Заяца. І гэты падкат, дарэчы, не
здолеў разгарнуць атаку, страцілі варшанцы мяч. Зараз Лакаматыў зноў жа ў сваёй атацы. Мікіта Некрасаў дае перадачу на партнёра. Крывашеяў прабівае па варотах, і Макараў ратуе сваю каманду, выкідаючы нагу. Ну а тым часам у нас яшчэ адзін стандарт, цяпер ужо вуглавы. І будзем глядзець мы за тым, што прыдумае Лакаматыў з гэтага эпізода. Нават не вуглавы, нават пайшоў па-за межы поля мяч бліжэй да валоданняў прышывалкі, чым кутавы сцяжок. У нас аут на карысць Лакаматыва, і Арцём Драздовіч ідзе выконваць гэты стандарт. Вось цікава, здавалася, пераводзіў галкіпер мяч ногой па-за межы поля, але так асцярожна перавёў, што яшчэ і аут зарабіў толькі для суперніка. Ну а з спробы стандарта нічога не выйшла, выбілі гамельчане мяч па-за межы поля, і Максім Макараў распачаў гульню сваёй каманды ўжо ад варот. Парушэнне правілаў з боку футбалістаў Воршы. Няправы ў гэтым эпізодзе Іван Ціханаў, і пакуль што прытрымлівае галоўны рэферы Руслан Лабанаў карткі у нашым матчы. Пакуль Ціханаў толькі вуснае папярэджанне атрымаў. Тым часам перадача у бок Страйчука у нас ідзе, не даходзіць мяч да Аляксея, і вымушаны цяпер ужо Лакаматыў парушаць правілы. Гэта Сямён Лазарчык, і у нас з вамі будзе стандарт для Воршы. Разгулялі хутка варшанскія футбалісты гэты мяч, і будзем глядзець мы за тым, што яны паспрабуюць зрабіць з ім у атацы. Гучыць свісток арбітра, і у нас яшчэ адзін стандарт для Воршы. Дарэчы, вось той жа Іван Ціханаў, які парушаў правілы у адным з эпізодаў дагэтуль. Падача ў штрафную, удар па варотах, і 1-1 становіцца лік. Зраўнівае Ворша на 16-й хвіліне. Вось так вось хутка, але варшанцы вяртаюцца ў гульню. Не пабачыў я адразу, хто ж у нас перавёў мяч у вароты. Чакаем паўтора і будзем больш пільна сачыць за эпізодам. Падае ў штрафную Уладзіслаў Пунінскі, футбаліст, які арендаваны з магілёўскага Дняпра, і прабіваў тут Мікіта Воўчанка. Менавіта ад яго галавы такое пачуццё мяч пайшоў у вароты Паўла Прышывалкі. 1-1. Ну а я хацеў сказаць, што Іван Ціханаў, футбаліст, які зараз знаходзіцца ў Воршы па арэндным пагадненні з Нафтанам, мае перакрыжаванне у кар'еры, бо гуляў ён у 2023 годзе у гомельскім Лакаматыве. Таму гэты хлопец таксама добра ведае свайго суперніка. А тым часам у нас 1-1. Варшанцы зраўніваюць лік, і мы пры канцы 16-й хвіліны падыходзім да таго становішча, якое каманды мелі двойчы у апошнім сезоне. Нагадваем, што варшанцы і гамельчане двойчы згулялі па 1-1. І вось у нас Лакаматыў зноў жа з мячом. Будзем глядзець, як госці адрэагуюць на гэты прапушчаны мяч. Лазарчык наперад перадач, але ж не праходзіць, не чапляецца. Там за мяч Мікіта Некрасаў, і у нас рыхтуецца ўжо Ворша увесці мяч у гульню. Гэта і робіць гаспадары, але ж перахоп ад Лакаматыва, разгортваецца атака. Крывашеяў, але ж супернік не дазваляе нічога зрабіць яму на броўцы. Рыхтуемся бы да стандарта. Удар ад варот будзе выконваць Максім Макараў. І паглядзім мы за тым, што будзе адбывацца далей. Наш матч сыходзіць мяч па-за межы поля.
18-я хвіліна падыходзіць да сканчэння, і нагадаем, што на гол Алексея Страйчука Ворша адказала узяццем варот Мікіты Воўчанка. 1-1 у нас на табло варшанскага стадыёна. І тут, як і па ўсёй Беларусі, у прынцыпе, паспеў прайсці дожджык, таму вельмі камфортныя ўмовы для футбола сёння. У гэтым паўночным горадзе хуткае поле, хуткі мяч, і будзем мы з цікаўнасцю назіраць за далейшымі падзеямі матча. Лакаматыў прэсінг уключаецца. Некрасаў тут спрабаваў стварыць пэўныя праблемы Сіноп Саматаву, але ж вельмі вопытны у нас абаронца дзейнічае у цэнтры варшанскай гэтай абарончай лініі. Яшчэ нядаўна Сіно станавіўся чэмпіёнам першай лігі разам з футбольным клубам «Маладзечна». Дагэтуль ствараў ён сенсацыю з Жодзіна Паўднёвым. Ну а зараз, сышоўшы з «Маладзечна», пагуляўшы пэўны час за бабруйскую Белшыну, Сіно перайшоў менавіта ў Воршу, і гэта сапраўды добры трансфер для варшанскай каманды. Можа гэты абаронца і актыўна забіваць. У «Маладзечне» 5 галоў ён здолеў забіць за сезон, больш, чым некаторыя нападаючыя паўабаронцы. Але ж былі пэўныя праблемы ў Сіно па яго профільнай пазіцыі. Падача, і вуглавы зарабляюць Ворша каля варот суперніка. Была пэўная праблема. Адзін з антылідараў каманды, ён па галявых памылках, але ж ніхто гэтага не заўважаў, бо Саматаў вельмі актыўны быў наперадзе. І вось якраз яго сітуацыя ідзе. Сіно ў штрафную, штосьці паказвае, дарэчы, Владзіславу Пунінскаму, які за стандарты адказвае у сваёй камандзе. Падача, не далятае мяч да Саматава, але ж на падборы з ножа варшанцы. Яшчэ адна падача на далёкую стойку, там Дмітрый Тамела, але і ён з мячом не сустракаецца. Спроба нумар 3 таксама сканчваецца нічым, і удар здалёк ад Мікіты Сафронова не прыводзіць да небяспекі. Лакаматыў пасля гэтага націску суперніка будзе выходзіць у сваю атаку. Будзем глядзець мы за тым, што прыдумаюць гамельчане. Ніжнік аддае перадачу выхаванец акадэміі мінскага «Дынама» на партнёра. Удар па варотах, і не трапляе зараз, пераводзячы мяч у сетку. Той жа Алексей Страйчук, які першы гол забіў у складзе сваёй каманды. І вось Лакаматыў быў вельмі блізкі да таго, каб зноў выйсці наперад, і зноў жа Страйчук зараз актыўны. Включаецца ён у прэсінг і пераводзіць мяч у рукі галкіперу. Яшчэ адзін эпізод у нас можа ўзнікнуць, але гучыць свісток Лабанова. Ляжыць на газоне хтосьці з футбалістаў Лакаматыва. І невялічка пауза нам патрэбная ў гульні. Знаходзіўся Дмітрый Ніжнік на газоне, і ў нас стандарт, які будзе рыхтаваць Артём Драздовіч. Дарэчы, ураджэнец Віцебскага рэгіёну. Нарадзіўся гэты хлопец у Міёрах, але ж з камандай роднага гораду ніколі звязаны не быў. Гуляў за мінскі Прамень, за яго дублюючы склад. Потым ездзіў у Стоўбцы, у мясцовы Кронан, пагуляў за Асіповіча, Астравец, і цяпер стаў футбалістам гомельскага Лакаматыва. Дарэчы, цікавая гісторыя пра Артёма Драздовіча разышлася ў часы выступаў за Асіповічы, калі каманда, тады яшчэ Ягора Дзмітрачкова, выйшла ў Кубку Беларусі на мінскае «Дынама». Гуляць трэба было ў гасцях. Адкрылася цікавостачка, што Артём Драздовіч – гэта футбаліст, які выйшаў на поле стадыёна «Дынама», які ж сам і будаваў. Вось такая вось цікаўнасць і перакрыжаванне. Але ж у нас вуглавы каля варот Воршы. Дмітрый Крывашеў каля мяча.
И подача на ближайшую стойку. Отбиваются там варшанцы. Локомотив на подборы. Яшчэ один момент може узнікнуць, але ж у становішчы па-за гульнёй знаходзіцца якраз Драздовіч. Калі я не памыляюся, ўсё ж таки не ён быў. Быў гэта Мікіта Некрасаў. Пабачылі сямёрку. Двойку не пабачылі. І будзем глядзець мы далей за падзеямі матча. 24-я хвіліна, і, ў прынцыпе, 1-1 на 100% лагічны лік у нашай сустрэчы. Локомотив яе больш актыўна пачаў, варшанцы прачнуліся і здолелі таксама забіць, але ж потым Макараў і абарона Ворчы некалькі разоў сваю каманду выратавалі. Таму пакуль у нас, у прынцыпе, ініцыятыва зноў жа пераходзіць да гасцей. Зноў жа Локомотив больш валодае мячом, Лазарчык дае перадачу на Павла Прышывалку. Той гуляе далей на іншага свайго абаронцу, Ніжнік. Ніжнік перадача на партнёра. І барацьба за мяч там узнікае, выйграюць яе футбалісты Локомотива. І працягваюць валодаць мячом. Закід наперад, але ж не паспявае да яго Артём Драздовіч. І гэта аут на карысць Воршы. Рыхтуецца у нас Мікіта Воўчанка, аўтар забітага гола, дарэчы. Увесці гэты стандарт. Яшчэ адно стандартнае становішча мы з вами пабачым. Мікіту Сафронова выціскаюць разам з мячом па-за межы поля. І будзем глядзець мы за тым, як Локомотив будзе пачынаць гульню пасля стандарта. Вось зараз Некрасаў разбіраецца з супернікамі, мяч адбірае. Драздовіч, зноў жа Некрасаў, але ж зачапіўся за газон Мікіта, выпусціў мяч па-за межы поля, і зноў жа Локомотив вымушаны вяртаць сабе валоданне. Ворша перахапляе мяч, але ж Драздовіч надзейна дзейнічае ў перахопе. Страйчук, закід наперад, але ж Некрасаў да гэтага мяча не паспявае. І у нас з вами яшчэ адна атака цяпер ужо Воршы. Валодаюць мячом варшанцы, але ж пакуль робяць гэта на сваёй палове поля. Дарэчы, што цікава, у складзе Воршы голам адзначыўся цэнтральны абаронца, з'яўляецца Мікіта Воўчанка выхаванцам віцебскай футбольнай школы. У першы раз ён прыехаў у Воршу ў 2022 годзе, гуляючы ў арэндзе, але пасля сканчэння кантракта з Віцебскам на 100% стаў футбалістам сваёй каманды. У 2024 гэта адбылося. Ну а мы пакуль што назіраем за тым, што будуць варшанцы ствараць у абароне, бо Локомотив выходзіць у атаку. Драздовіч можа ён прабіць і аддаць, аддае перадачу на Некрасова. Некрасаў прабівае ў бліжэйшы вугал, але ж мяч ідзе міма варот. Дарэчы, неблагую трансферную кампанію правялі варшанцы узімку гэтага года. І з трансфераў тут можна выкрэсліць Тайсіра Адамчыка, лідара футбольнага клуба «Слонім», Ягора Никипаронка з маладзечнай, Мікіту Бабчонка з энергетыка БДУ, Сямёна Зайца з Ліды, са «Слоніма» разам з Адамчыкам прыехаў, і Максім Макараў, які сёння з'яўляецца асноўным галкіперам. З Рахачоўскага Дняпра ўзялі Мікіту Сафронова, ну а тым часам у нас разгортваецца атака Локомотива. Той же Іван Ціханаў прыйшоў у аренду з Нафтана. Узялі з мінскага Дынама Матвея Каліноўскага, з Шахцёра Ілю Селязнёва, і пэўная колькасць футбалістаў у нас прыехала з Расіі. Гэта Максім Цімченка, гэта той жа Рауль Адыгізал Заде, а у нас тым часам
Узнікае эпізод каля ворот Макарова. Макаров зноў жа мяч у рукі забірае. Што тычыцца Лакаматыва, які зноў жа зараз знаходзіцца ў сваёй атацы, то тут таксама клуб актыўна папрацаваў у зімняе трансфернае вакно. Але пра гэта мы скажам пасля атакі Воршы. І тут Артём Драздовіч летні на пазіцыі абаронца адпрацоўвае. На 100% робіць працу за сваіх партнёраў. Што тычыцца зімовых падпісанняў Лакаматыва, то тут Артём Драздовіч прыйшоў з Астраўца, Мікіта Некрасаў з Гомеля, Алексей Страйчук з Валны, Павел Прышывалка з Жодзінскага Торпеда Белас, Максим Кацынель з Бабруйскай Белшыны, Уладзіслаў Мызгін, Семен Лазарчык таксама з Валны, Уладзіслаў Сычоў са Слуцка, Кірыл Коўш, Дмітрый Ніжнік з Мінскага Дынама. Тым часам у атацы Лакаматыў, удар па варотах, Макараў блакуе, але ж дабіванне Мікіты Некрасава. І тут вельмі цікава, ці Некрасаў, ці аўтагол у нас становіцца аўтарам забітага мяча. Некрасаў прабіваў ўжо дакладна ў сетку, але ж там футбаліст варшанскай каманды пераводзіў мяч у варотах. Гэта Сіноп Самадаў быў, дарэчы. І у нас 2-1 становіцца лік на карысць Лакаматыва. Паглядзім паўтор. Крывашеяў тут накруціў прыгожа. Абаронца даў перадачу на Сычова. Сычоў прабіў галкіпера. Адскок на Мікіту Некрасава. І той ужо праз Сіноп Самадова пераправіў мяч у вароты. Дарэчы, што цікава, з усёй камбінацыі толькі Дмітрый Крывашеяў з'яўляўся у апошнім сезоне гульцом сваёй каманды. Што Некрасаў, што Сычоў, што Макараў, што Самадаў, усе гулялі за іншыя клубы, не за тыя, за якія выступаюць зараз. Таму у нас з вами 2-1 становіцца лік на карысць гасцей. І ўсё ж такі 1-1 мы сёння не пабачым. Як бы не хацелася гэтага заўзятарам, нейтральным асабіста, ці заўзятарам іншых каманд, для якіх перамога што адных, што іншых можа змяніць месца іх клубаў у турнірнай табліцы. Але ж у нас з вами Лакаматыў выходзіць наперад 2-1. І, дарэчы, зазірнем у тую самую турнірную табліцу. Па 6 тураў у нас у каманд. І будзем чакаць мы Лакаматыў вышэй у гэтай табліцы. Ворш у нас пакуль што застаецца на 17-м месцы у атачэнні дубляў Гомельскага і Мінскага. Што тычыцца Лакаматыва, то 11 пунктаў каманда набярэм і будзе знаходзіцца ў групе лідараў. На першым месцы у нас Астравец, 12 пунктаў у каманды з Гродзенскай вобласці. БТ-2 і Дняпро па 11 пунктаў маюць. 10 пунктаў у Нівы з Доўбезна, Ліды, Валны і Слоніма. Па 9 пунктаў Дынама-2. АБФФ у 19, удар па воротах у нас узнікае, але ж ідзе мяч на вуглавы. Беларусь, АБФФ у 19 мае 8 пунктаў, Белшына 8, Бумпрам 7, Юнікс Лаб 7, Барановича 6, Осиповича 5, Гомель 2 і Ворша па 3, Мінск 2-0. Лакаматыў уваходзіць пры перамозе сёння ў групу лідараў разам з БТ-2 і Дняпром. Будзе дзяліць каманда другое, трэцяе, чацвёртае месцы. Ну а тым часам у нас вуглавы для Воршы ужо аднойчы стандарт згуляў за гаспадароў. Будзем глядзець, як зараз выйграюць паветра гамельчане. За Воршай падбор, але трапляе мяч у руку Станіславу Іршаву і пераходзіць права валодання да Лакаматыва. Вось так змяняецца у нас сітуацыя ў турнірнай табліцы, і па розніцы мячоў Лакаматыў будзе знаходзіцца на 4-м месцы, падвіне адтуль ён Ніву, але ж у нашай табліцы ўсё вельмі плотна.
што казаць, калі першае і 9-е месцы падзяляюць толькі 3 пункты. Таму вельмі уважліва будзем мы сачыць за іншымі матчамі нашай першай лігі. І трэба зазначыць, што ўжо хутка, 8 мая, яна у нас працягнецца матчамі 7-го тура. Што тычыцца гэтага самага тура нумар 7, то пра яго праграму мы пагаворым ужо у тайме нумар 2, ну а пакуль паназіраем за атакай Лакаматыва. Драздовіч валодае Арцём мячом, і, дарэчы, калі параўноўваць яго гульню ў Лакаматыве з гульнёй у Астраўцы, нетыпова нізка дзейнічае 77-й нумар, летні на пазіцыі крайняга абаронцы. Але ж часцяком мы бачылі сітуацыі, калі у сусветным футболе абаронцаў перараблялі ў вінгераў. Тут і той жа Райан Сесеньён, тут і Гарет Бейл, і многія іншыя прыклады, але ж і былі прыклады іншыя. Як, напрыклад, на Марсела, пачынаў ён калісьці ў мадрыдскім Рэале вышэй па пазіцыі, ну а потым стаў адным з найлепшых у сусвеце крайніх абаронцаў. Таму усе гэтыя змены пазіцый гэта добра вядома. Ну а мы прабяжымся па тых персаналіях, якія у нас знаходзяцца на лаўках запасных, бо магчыма, нават у перапынку стане актуальным пытаннем замен. У Воршы запасны галкіпер Арцём Валатькоў, таксама разам з ім пазіцыю галкіпера можа ўзмацніць Роман Краўченка, першы 33 нумары адпаведна. З палявых футбалістаў на поле могуць з'явіцца Захар Каранкоў, Станіслаў Булахоў, Максім Тімченка, Александр Шалін з цікавым прозвішчам Сіменс, Ягор Никіпаронак, Матвей Каліноўскі, Іван Верас і Рауль Адыезал-Заде. Вось такі запас у Мікалая Кітаёва. І цікава было б паглядзець насамрэч за з'яўленнем Івана Вераса. Ведаеце, як кажуць, дажджлівым вечарам у Стоке. Ну а тым часам у нас стандарт для Воршы, ну а мы прабяжымся па тых персаналях, хто ў запасе знаходзіцца ў Лакаматыва. Гэта галкіпер Яўген Ісаченка. З палявых футбалістаў могуць з'явіцца Магамедыдзін Рабаданаў, Артём Давідовіч, Уладзіслаў Ежэўскі, Яўген Мілеўскі, Максім Кацынель, Кірыл Коўш, Станіслаў Крыварот, Эдуард Карасцялёў і Фёдор Багамазаў. Вось такі запас у Андрэя Марозова. Ну а нас тым часам Дмітрый Тамела, хтосьці з яго партнёраў рыхтуецца разгуляць стандарт. Удар па варотах і прышывалка цягне пасля спробы Дмітрыя Крывашеева. Брава, Павел! Пасля спробы, выбачаюся, паглядзеў я у гомельскі пратакол. Ну а прабіваў нас Мікіта Сафронаў, калі не памыляюся, вуглавы на карысць Воршы. Падача ў штрафную. Скидка, але ж не даходзіць справа да удара. Яшчэ адзін вуглавы, і пайшоў Дмітрый Тамела выконваць гэты стандарт на правах капітана, на правах лідара. Тамела, падача на далёкую стойку. Зноў жа скидка, але ж не атрымліваецца ў Воршы зрабіць дакладны удар па варотах. Вось зараз нейкая спроба ідзе па цэнтры, але ж гэта вышэй за браму. Вось так, зноў жа ініцыятыва пераходзіць да гаспадароў поля. І пакуль што у нас не атрымліваецца забіць. Працягваем сачыць. І вось у нас заўзятары узгадваюць апошні сезон, калі хадзілі чуткі пра тое, што Лакаматыў можа быць зачынены, можа гэтая каманда знікнуць з футбольнай мапы Беларусі. Так дакладна хадзілі такія размовы, але бачым мы, што чуткі засталіся толькі чуткамі. Лакаматыў на мапе Беларусі з'явіўся, застаўся і працягвае каманда гуляць у першай лізе, прычым правёўшы моцнае трансфернае вакно ўзімку. А ў нас тым часам
варшанцы спрабуюць у сваю атаку выйсці, але не атрымліваецца. Працягваем сачыць. Цяпер ужо Лакаматыў у сваёй атацы. Перахоп ад Воршы, гэта Чарнадараў, перадача наперад. Дмітрый Тамела з мячом сустракаецца, але сустракаецца і з падкатам суперніка. Сямён Лазарчык робіць гэта без парушэння правілаў. Нават у Дмітрыя Тамелы ніякіх пытанняў да арбітра не ўзнікае. Усё ж такі два вопытных футбалісты, два пагуляўшых сышліся ў нас у барацьбе і вельмі так прыемна паміж сабой разабраліся. Усё дакладна, ўсё ў межах правілаў. Ну а потым было парушэнне ўжо з боку варшанскага футбаліста. І за гэта Лабанов паставіў стандарт на карысць Лакаматыва. Разгортваецца атака гамельчан. Будзе яна працягвацца стандартам. Аут на карысць гамельчан быў прызначаны. І да Макарова мяч даходзіць. Працягваем сачыць. І Лакаматыў зноў жа сваю атаку пераходзіць няўдала. Варшанцы мяч перахапілі. Іршаў аддаў перадачу наперад, там Сафронаў сустрэўся з мячом, аддаў перадачу, але ж занадта далёка знаходзіўся партнёр. І вось зараз варшанцы вось у такім прыгожым стылі разгулялі мяч, здолелі яго захаваць. І парушэнне правілаў на Дмітрый Тамела прызначае арбітр. Ну, у нас такі прыгожы трохкутнік, у які ўваходзіў Тамела, у які ўваходзіў Воўчанка. І хтосьці яшчэ з партнёраў падключаўся. Ну а цяпер стандарт на карысць Воршы. Далёкі закід можа быць ад Тамелы. Ідзе мяч на край, скідка. І парушаюць варшанцы правілы ў атацы. Жоўтая картка у нас будзе для футбаліста гэтай каманды Івана Ціханова. І будем глядзець мы за стандартам з боку Лакаматыва. Падача ад Тамелы, скідка ад Іршава, і спрабаваў там ці то ў мяч, ці то ў суперніка згуляць Ціханаў, парушыў правілы і зарабіў жоўтую картку. Першы ў нашым матчы. І 27-й нумар Воршы сыходзіць сёння, адзначыўся ў пратаколе, але ж са знакам мінус. Глядзім далей за падзеямі нашай сустрэчы. І выходзіць у свой наступ Лакаматыў. Варшанцы перахапляюць, і можам мы сказаць, што канцоўка тайма нумар 1 пакуль што застаецца за гаспадарамі. І было б вельмі прыгожа для нейтральнага заўзятара. Ой-ой, бойка ў нас тут адбываецца. Дмітрый Тамела завёўся разам з Сямёнам Лазарчыкам ужо не першы раз. Гэтая пара на поле сустракаецца, і вымушаныя там і арбітр, і партнёры вопытных футбалістаў раздымаць іх, каб не перарос у нас футбол у нешта падобнае на UFC. Ну а тым часам будзе у нас стандарт. Будзем глядзець, што ж прызначыць Руслан Лабанов. Сыходзіў мяч па-за межы поля. І зараз тлумачыць арбітр абодвум капітанам Дмітру Тамелу і Дмітру Крывашееву сваё рашэнне, хто у чым быў няправы. Тамела жоўтая картка, і Сямён Лазарчык таксама жоўтая картка. Пасварыліся футбалісты, атрымалі па папярэджанні. Ну а Дмітрый Тамела ўсё не можа супакоіцца. Аут на карысць кагосьці з каманд будзе ў нас прызначаны. Бачым мы, што і Артём Драздовіч з мячом знаходзіцца, і Мікіта Воўчанка з мячом знаходзіцца. І, ведаеце, пакуль не дайшлі ў нас правілы да такога, што двума мячамі ў футбол
можна будзе гуляць, але было б няблага паглядзець за такім матчам. Магчыма, удвая больш галоў мы пабачылі. Но тым часам Воўчынка рыхтуецца у нас выканаць стандарт, гучыць свісток арбітра, які дазваляе працягнуць гульню. Воўчынка з мячом аддае перадачу на партнёра. Гэта Сафронаў. Сафронаў далей. Пайшла перадача на Тихонова. Тихонов скінуў на край, дзе знаходзіцца Пунінскі. Пунінскі падае. Удар ад Тамелы па воротах. І аўтагол нумар 2 ў нашым матчы. Адбываецца, заносіць мяч у свае вароты Павел Шаўчэнка. 2-2 напрыканцы першага тайма. І вось, як мы і казалі, Ворша забрала ініцыятыву, Ворша забрала валоданне. І па логіцы нашай сустрэчы тыя, хто забіраюць ініцыятыву, яшчэ і паспяваюць забіць. Пунінскі падаваў, але адзначым усю камбінацыю. Тамела прабіваў, патрапіў Паўла Шаўчэнку, ну а той пераправіў мяч. Як дакладны запраўскі нападаючы, міма галкіпера і зарабіў лік 2-2. Сіноп Самада ў нас забіў свае вароты, Павел Шаўчэнка забіў свае, і таму аўтагол у нас становіцца найлепшым бамбардзірам матча. Вось такая статыстыка. І параім мы хлопцам, якія збіраюць даныя для Рустат, пазбіраць даныя за гульню па аўтаголе. Прыемны футбаліст. Сёння двойчы адзначыўся, прычым у розныя вароты. І вось Лакаматыў распачынае гульню, адпраўляе мяч да Макарова. І на перапынак мы сыдзем з вельмі выніковымі лічбамі. 2-2 у нас на сканчэнні асноўных 45 хвілін. Вымушаны зараз Лакаматыў адбівацца. Бачым мы, што хоча Ворша забіць яшчэ. Будзем глядзець, ці будзе дададзена яшчэ некалькі хвілін. Чакаем мы чацвёртага арбітра на броўцы, але пакуль Дмітрый Тамела рыхтуецца выканаць у нас стандарт. Аут на карысць Воршы. Ну і нешта дадалі у нас да гэтага матча. Нейкая аб'ява пайшла ад дыктара, але ж не пачулі, не пабачылі. Ну, як мінімум хвілінку Руслан Лабанаў да першага тайма павінен быў дадаць. Была у нас і бойка, і 4 забітыя галы. Толькі што замен не было ў гэтым першым тайме для проста поўнай карціны. Прышывалка распачынае гульню ад сваіх варот. Моцны закід. Варшанцы выйграюць паветра, зарабляюць аут на сваю карысць. Тамела супакойвае такое пачуццё нават сваіх партнёраў. Дае Воўчынку мяч. Воўчынка закидывае наперад. І на гэтым усё. 2-2 у матчы Ворша Лакаматыў пасля першай паловы. Нагадаем, на першых хвілінах Аляксей Страйчук адразу адкрыў лік у нашым матчы. Мікіта Воўчынка на 18-й адказаў. На 30-й Сіноп Самадаў сваім аўтаголам вывеў наперад Лакаматыў. Ну а напрыканцы нашага асноўнага часу на 45-й хвіліне аўтаголам адказаў Павел Шаўчэнка. Таму 2-2, 15 хвілін прыкладна адпачнем. Адпачнуць каманды, арбітры, заўзятары, адпачніце і вы. Вернемся мы у Воршу на мясцовы гарадскі стадыён, каб далей сачыць за гэтым прыгожым і цікавым матчам.
Мы вяртаемся ў Воршу на мясцовы гарадскі стадыён, дзе ўсё рыхтуецца да пачатку тайма нумар 2 супрацьстаяннем Воршы і Лакаматыва. Прыгожыя лічбы 2-2 у нас пасля першых 45 хвілін на табло. Алексей Страйчук на пачатку сустрэчы адкрыў лік у нашым супрацьстаянні, але ж літаральна 17 хвілін Лакаматыў быў наперадзе. Мікіта Воўчынка на 18-й хвіліне лік зараўняў. Потым Сіноп Самадаў і Павел Шаўчэнка абмяняліся аўтагаламі ў нашым матчы. 3 жоўтыя карткі ад галоўнага рэфера Руслана Лабанова мы пабачылі. Іван Ціханаў за жорсткае парушэнне правілаў, ну а Дмітрый Тамела і Сямён Лазарчык больш за эмоцыі. Прагучаў свісток у нас да пачатку другога тайма. Адразу скажам мы пра судзейскую брыгаду, якую у нас узначальвае сталічны рэферы Руслан Лабанаў. Дапамагаюць яму Віктор Абраменко, Віцебск, Андрэй Шунькін, Мінск. Чацвёрты арбітр Глеб Лукашоў з Воршы. Інспектор сустрэчы Вячаслаў Калачынскі, горад Магілёў. І будзем звяртацца да стартавых складаў, пры тым, што ніводнай замены ў нас не адбылося. Ворша, галоўны трэнер Мікалай Кітаёў, цішоткі бела-блакітныя і наступны стартавы склад. Максім Макараў, галкіпер, нумар 20. У поле яму дапамагаюць Станіслаў Іршаў, 4. Алексей Чарнадараў, 7. Дмітрый Тамела, 11. капітан каманды. 17 Сямён Заяц, 18 Дмітрый Воўчынка. Гучыць у нас свісток арбітра. Становішча па-за гульнёй зафіксаванае. 21 нумар Мікіта Бабчонак, 27 Іван Ціханаў, 30 Мікіта Сафронаў, 55 Сіноп Саматаў і нумар 80 Уладзіслаў Пунінскі. Што тычыцца Лакаматыва, галоўны трэнер гэтай каманды Андрэй Марозаў, цішоткі блакітна-белыя і наступны стартавы склад. Павел Прышывалка, нумар 88, 7 Артём Смальцар, 8 Дмітрый Ніжнік, 10 капітан каманды Дмітрый Крывашеў, 22 Павел Шаўчэнка, 23 Уладзіслаў Сычоў, 27 Мікіта Некрасаў, 33 Алексей Страйчук, 77 Артём Драздовіч, 89 Сямён Лазарчык і нумар 97 Юрый Музыченко. Вось такія стартавыя склады і афіцыйныя асобы нашага матча, за які мы далей будзем назіраць. Гучыць свісток рэферы і прыпыненая наша гульня. Аут на карысць Лакаматыва мы з вами пабачым. Распачынаюць гамельчане гульню каля сваіх варот. Добрая перадача, бок Крывашева, паскараецца Дмітрый, але ж Сіноп Самадаў там адпрацоўвае на усе 100%, выбівае мяч па-за межы поля. І, дарэчы, казалі мы пра тое, што каманды вельмі змяніліся за зіму, але ж не казалі пра тых футбалістаў, хто сышоў са іх складаў. І хуценька мы пра гэта пагаворым. Но пакуль што ў нас закід да варот Сцяпана, да варот Максіма Макарова. І у нас з вами забірае мяч у рукі галкіпер. Пакуль што трымаецца ён у Макарова. Той адпраўляе наперад. Ёсць скідка, але няма падбора пасля гэтага дзеяння. Парушэнне правілаў і няправа у нас у эпізодзе Мікіта Бабчонак. Што тычыцца сыходаў са складу Лакаматыва, то Яўген Азерскі пайшоў выступаць за маладзечна, пакуль не ўсё там атрымліваецца. Кірыл Хвастухін пераехаў у Расію ў склад курскага авангарда. Адразу 3 футбалісты сталі гульцамі бумпрама. Гэта Дмітрый Каплуноў, Станіслаў Іжаковскі, Іван Жэсткін, 3 лідары каманды, вопытныя возрастныя хлопцы. Павел Маркаў пераехаў у Магілёў, Канстанцін Маліцкі стаў футбалістам Мінска. Александр Красноў пакуль што знаходзіцца без каманды. Ілля Кірко вярнуўся ў Гродна, але потым далей паехаў па арэндах. Алексей Гінько знаходзіцца без клуба. У нас, дарэчы, парушэнне правілаў у цэнтры поля. Дмітрый Емельянаў і Александр Рышченко вярнуліся у Гомель. Што тычыцца Воршы, казалі мы пра яе трансферы на уваход, але ж не казалі пра трансферы на выхад, а там таксама ёсць што абгрунтаваць. Падача у нас са стандарта, і Павел Прышывалка сваю каманду ратуе.
Працягваецца атака Воршы, але ж перарываецца яна свістком арбітра. Што тычыцца варшанцаў, то за зіму з каманды сышлі Сергей Мельнік, ён стаў футбалістам Юні Мінск. Глеб Жалезнікаў вярнуўся ў Дняпро, Дмітрый Ціхаміраў стаў футбалістам Баранавічаў. Натан Шамсіяў пераехаў у Ізраіль. Гуляе ён у адным з клубаў мясцовага Мінора. Віталій Шалычаў стаў футбалістам Слоніма. Даніл Пахомаў вярнуўся ў Расію. І цэлая група футбалістаў застаецца без клуба. Але ж пра яе мы з вамі не будзем згадваць. Згадаем, што з самых знакамітых прозвішчаў знаходзіцца там Александр Кучараў. 29-гадовы футбаліст. Гулец паўабароны, які многа пунктаў выходзячы на замены Ворша прынёс у апошнім сезоне. Ну а пакуль Лакаматыў сваёй атацы, ніжні кадае перадачу на партнёра. Гэта Крывашеяў. Спрабуе ён у штрафную падаць. Музыченко на падборы. Зноў жа Крывашеяў. Збівае яго з ног Мікіта Бабчонак. І гэта небяспечнейшы стандарт для Лакаматыва. Таму будзем глядзець мы за дзеяннямі футбалістаў у блакітна-белых цішотках. Крывашею каля мяча. І такое пачуццё, што хутка капітану Лакаматыва і замена спатрэбіцца. Складана. Ён разбягаецца. Рыхтуе падачу на далёкую стойку. Нават у вароты спрабуе закінуць, але ж не атрымліваецца гэтага зрабіць, у створ патрапіць, але ж Макараў у тым жа куце знаходзіўся і хутчэй за ўсё адбіў гэтую спробу, ці забраў яе ў рукі. Ну, тым часам будзе Ворша выходзіць у сваю атаку. І будзем глядзець мы за тым, што будзе адбывацца на палове поля Лакаматыва. Зноў жа мяч сыходзіць. Незадаволеныя мясцовыя заўзятары прынятым арбітрам рашэннем аддаць гэты мяч Лакаматыву. Ну а тым часам у нас Юрый Музыченко на мячы спрабуе перадачу разрэз аддаць, не атрымліваецца. Працягваецца атака гамельчан. Вельмі шчыльна зараз сочаць за сваімі супернікамі абаронцы Воршы. І не атрымліваецца зараз у Лакаматыва нічога стварыць у гэтых шчыльных пабудаваннях. Парушэнне правілаў. І у нас з вами стандарт для Воршы. Працягваем сачыць. За закідам са стандарта. Дмітрый Тамела на газоне. І гэта парушэнне правілаў. Яшчэ адзін стандарт, але трымаецца за нагу футбаліст Воршы. І калі б не спатрэбілася замена. Галоўнае, каб усё добра было з капітанам варшанскай каманды. Все ж таки адзін з самых яскравых футбалістаў першай лігі. І рыхтуецца у нас стандарт. Тамела сам падае ў штрафную, але ж там адбіваюцца гамельчане. Ніжнік прайграе суперніку барацьбу за мяч. І ёсць у Воршы момант і магчымасць стварыць небяспеку. Сыходзіць мяч па-за межы поля. Гэта аут на карысць Воршы. Вось так вось Дмітрый Тамела паляцеў падкат, але ж своечасова ногі прыбраў. І на хітрыку перагуляў суперніка. Тамела. Закід у штрафную. Скидка Воўчанкі, але ж не даходзіць мяч да Сіно Абсамадова. Прышывалка забірае у рукі
гэты самы мяч, адпраўляе яго моцна наперад. Някрасаў там сустракаецца з мячом. Някрасаў. Вельмі ён актыўны быў па першым тайме, но пакуль што не вельмі заўважны. Вось зараз дае перадачу на партнёра. Ёсць Драздовіч, але ж абіраецца іншы бок працягу атакі праз Крывашева. Крывашеў падае. Не дае Абсамадаў прабіць іграку Лакаматыва. І зараз умовы надвор'я гуляюць за гаспадароў поля. Парушэнне правілаў з боку варшанцаў фіксуецца. І Алексей Чарнадараў няправы ў гэтым эпізодзе. Чуем мы прэтэнзію з трыбуны да арбітру, што у мяч Чарнадараў гуляў, але з нашага ракурсу добра было заўважна, што збіваў суперніка, не трапляючы ў мяч. 7-й нумар Воршы, і у нас стандарт на карысць Лакаматыва. Пайшоў да мяча Уладзіслаў Сычоў, які мінулы сезон праводзіў у клубе вышэйшага дывізіёна ў Слуцку. І вось зараз падае штрафны. Ой-ой-ой, забівае Лакаматыў! І хто ж там? Ці не сам Сычоў адзначыўся забітым голам? Будзем глядзець паўтор. Ці пераправіў хтосьці мяч у вароты, ці гэта сам Уладзіслаў. Але ж бачым мы, што атрымлівае віншаванні іншы футбаліст Сямён Лазарчык, такое пачуццё. Але паглядзім на паўторы. Падача. Так, Лазарчык крануўся галавой мяча і просценька так, акуратненька перавёў яго у вугал ворот Максіма Макарова. Сямён Лазарчык робіць лік 3-2. І, дарэчы, забівае ён галкіперу, з якім добра вядомы, добра знаёмы па выступах за Слонім. Сустракаліся яны у гэтай камандзе ў мінулым сезоне. І вось у нас 2-3 становіцца лік на карысць гасцей. І калі Ворша здолее зраўняць, то у нас справа прыйдзе да самай выніковай нічыі у гісторыі супрацьстаяння. Но, ў прынцыпе, калі казаць пра ўсю гісторыю падзей, то у нас паўтараецца рэкорд самага выніковага матчу, менавіта па забітых з абодвух бакоў галоў. 5, магчыма, 5 галоў максімальна каманды забівалі 1-1. Казалі мы і пра перамогі 4-1, і пра перамогу 5-0. Узгадвалі нічыю 2-2 ў першым тайме. Але ж у нас 2-3 на карысць Лакаматыва. І зноў жа каманда Андрэя Марозова вяртаецца на 4-ю пазіцыю турнірнай табліцы. І насамрэч Лакаматыў і Ворша зараз гуляюць з тым жа лікам, з якім скончылі свой матч у Ла-лізе Рэал і Сельта. Таму вось такія еўрапейскія параўнанні у нас могуць узнікаць. Но Воршы ад гэтага ні горача, ні холадна, бо каманда знаходзіцца ў нас унізе турнірнай табліцы. Тым часам у вышэйшым дывізіёне у нас усё не так весела. 1-1 у супрацьстаянні Слуцка і Мінска. Ілля Грышченка і Александр Макась, аўтары забітых галоў. Ну а мы глядзім далей за падзеямі нашай сустрэчы. Ляжыць на газоне Іван Ціханаў, патрэбна яму дапамога медыкаў. І Сергей Мацулёў, доктар Воршы, зараз выходзіць для таго, каб прывесці ў пачуцці свайго футбаліста. І у нас стандарт на карысць Воршы. 59-я хвіліна падыходзіць да свайго сканчэння. 2-3 на карысць варшанцаў. І Сямён Лазарчык таксама адзначаецца у пратаколе забітым голам. І гэты гол становіцца першым у тайме нумар 2. Спадзяемся, не апошнім, бо пабачылі мы 4 ўзяцці варотаў у першай палове, пакуль што толькі адно ў другі.
Пакуль што мітусня у нас у цэнтры поля. Дастаецца мяч усё ж такі, здавалася, Лакаматыву, але Воршы. Варшанцы у сваёй атацы. Перавод на Тамілу. Збіваюць Дмітрыя з ног. І, шаноўнае гаспадарства, гэта 100% пенальці. Артём Дроздович парушае правілы. Дмітрый Тамела на газоне і прызначае Руслан Лабанаў 11-метровы удар. Будзем глядзець, будзе прабіваць Тамела ці хтосьці іншы, але ж вось гэты перавод у падзенні ад Івана Тихонова, гэта проста на заглядзенне. Дроздович парушае, а Тамела зарабляе пенальці і, хутчэй за ўсё, сам Дмітрый пойдзе яго выконваць. Хаця ёсць у футболе павер'е, што не трэба таму, хто атрымліваў па нагах, даваць гэты удар. Але ж Дмітрыю Тамеля ніякія павер'і не страшныя. Рыхтуецца капітан варшанцаў вярнуць нашу гульню ў нічыйны ракурс, у нічыйнае русло. Ці Павел Прышывалка справіцца з ударам ад Тамелы і стане героем Лакаматыва. Атрымае, не ведаю, дарэмны квіток на беларускую чыгунку, але ж 3-3. У нас становіцца лік, і Павел Прышывалка бясплатна на цягніках, як мінімум у Гомельскай вобласці, не паездзіць. 3-3. Дмітрый Тамела прабівае дакладна у вугал ворот. Прышывалка здагадаўся, куды пойдзе мяч, але ж не здолеў дацягнуцца. Вось так, акуратненька, можа, дзесьці нават па-піжонску, Тамела кладзе мяч у вугал. Нізам 3-3. Робіцца лік, і ў нас з вами зноў нічыя. Зноў Ворша выходзіць на 16-е месца ў турнірнай табліцы, абыходзячы Гомель-2. І ў нас з вами атрымліваецца такая сітуацыя, што два апошніх месцы займаюць два дублі дэбютанты. Мінск-2 у гэтым сезоне яшчэ не набіраў пунктаў. Гомеля-2 ёсць одна перамога. Нават не одна перамога, 3 ніч'і, 3 пункты з Лакаматывам якраз, з Белшынай і з Бумпрамам згулялі ў нічыю футбалісты з горада над Сожам. Вось так у двух гомельскіх дэрбі здолелі здабыць 2 пункты. І ведаеце, калі б Гомель-2 увесь сезон гуляў са сваімі суседзямі па горадзе, магчыма, недзе блізка да чэмпіёнства бы знаходзіліся гамельчане, ці як мінімум у сярэдзіне турнірнай табліцы. Ну а тым часам у нас працягваецца гульня. Самая выніковая нічыя ўжо здабытая. Ну і Дмітрый Тамела на газоне. Ахвяраваў ён у сутыкненні з супернікам. І бачым, што за руку трымаецца капітан варшанцаў. А мы будем далей сачыць за уключэннем у гульню медбрыгады гаспадароў. Пакуль атрымлівае Тамела дапамогу, скажем мы з вами, што ўжо 8 мая распачнецца праграма 7-га тура Макслайн першай лігі. Дарэчы, нагадаем, што тытульны партнёр гэтага чэмпіянату прапануе бонус для сваіх гульцоў 22% на папаўненне рахунку. Прапануе бонусам кампанія Макслайн. Але ж 7-й тур распачнецца ён 8 мая, 8 траўня. Кажыце, як вам больш падабаецца, абедзве формы літаратурныя, абедзве формы слоўнікавыя. Але ж АБФФ у 19 Асіпоючы А17, Мінск-2, Дынама Мінск-2 А19:30. Далей 9 мая у дзень перамогі Вална Дняпро. Сапраўды найлепшая афіша нашага чэмпіянату для такой даты. 10 мая 14 гадзіна Лакаматыў Гомель Слонім 2017. 15 Астравец Бумпрам. 16 Ліда Белшына. 17 Баранович Ніва. 18 гадзіна Юнікс Лапс Ворша.
І 11 мая Гомель 2, Батэ 2 о 17 гадзіне паміж сабой згуляюць. Што тычыцца спраў бліжэйшых тыдняў, то там яшчэ і будзе згуляны матч другога тура, які быў перанесены з-за умоваў надвор'я, з-за завірухі на Беларусі. Белшына ў Бабруйску будзе прымаць футбольны клуб Барановичы. Вось такі у нас падзеі рыхтуюцца у хуткім часе. Ну а мы будем далей глядзець за падзеямі ў нашым матчы. 3-3 у нас лік у гэтай гульні. 66-я хвіліна, Лакаматыў у атацы, і Арцём Драздовіч спрабаваў выправіцца за зароблены пенальці у свае вароты, але ж пакуль што не атрымалася. Трымаецца мяч у футбалістаў Лакаматыва. І, дарэчы, у спісе найлепшых бамбардзіраў Воршы у нас Дмітрый Тамела, дзякуючы гэтаму голу, выходзіць на першую пазіцыю. Вось такая статыстыка. У Лакаматыва 3 галы на ліку Дмітрыя Крывашеева. Вось зараз мог узнікнуць яшчэ адзін эпізод, але ж не атрымалася у гамельчан скончыць яго забітым голам. Атрымалася скончыць заробленым вуглавым. І ў варшанцаў таксама лепшы бамбардзір зараз гэта Дмітрый Тамела. 3 галы ў яго на рахунку, прычым усе 3 яны былі забітыя у апошніх 2 матчах. Двойчы Тамела забіў Асіповічам і аднойчы зараз пенальці забіў у вароты гомельскай каманды. Крывашеў у нас каля мяча. Таксама разам з ім знаходзіцца там і Уладзіслаў Сычоў. І на далёкую стойку рыхтуецца падача. Крывашеў падае ў цэнтр штрафной нават. Драздовіч сустракаецца з мячом. Яшчэ адна падача ад Арцёма. Скідка! І ледзь не перакінулі зараз Макарова. Футбалісты Воршы вымушаны. Футбалісты Лакаматыва вымушаны. Галкіпер Воршы быў ратаваць сваю каманду. Выходзіў ён з варот, але паспеў вярнуцца і нават у вароты ўваліўся. І яшчэ адзін вуглавы у нас на карысць Лакаматыва. 68-я хвіліна. І рыхтуемся мы пасачыць за яшчэ адным стандартам. Зноў жа пара Крывашеў Сычоў каля мяча. І цяпер ужо 23 нумар будзе выконваць падачу. Ідзе яна зноў жа на далёкую стойку. Зноў жа Ворша выйграе паветра. І ёсць магчымасць у варшанцаў сваю контратаку разгарнуць. Парушэнне правілаў, і ў нас падраўняецца лік па жоўтых картках. Атрымлівае сваё папярэджанне Алексей Страйчук. 33 нумар. І ў нас з вами па нават папярэджаннях нічыйны лік 2-2. І Дмітрый Тамела усталёвае мяч для таго, каб выканаць стандарт. А мы будем глядзець. Падача. Пералятае мяч усіх футбалістаў у штрафной, даходзіць да гамельчан. Дарэчы, у матчы вышэйшага дывізіёна Мінск здолеў забіць другі у вароты Слуцка Дмітрый Лісаковіч. Там адзначыўся. У нас Лакаматыў адбіўся ад яшчэ аднаго наступу Воршы. І глядзім далей за стандартам. Аут на карысць гаспадароў. І у нас з вами яшчэ адзін стандарт. Паглядзім далей за тым, як забірае мяч у рукі галкіпер Лакаматыва Павел Прышывалка. Чалавек, які паспеў у свае часы добра пагуляць у вышэйшым дывізіёне за футбольны клуб Мінск. Нават быў адным з кандыдатаў на выклік у зборную Беларусі. Але ж вось так склалась кар'ера, што Паша паспеў пагуляць і
у другой лізе ў складзе цэнтру футбола і пабыць дублёрам Яўгена Абрамовича, Тимофея Юрасова у жодзінскім Торпеда Белас. Ну і вось зараз прыйшоў ён у Лакаматыў за тым, каб атрымліваць гульнявы час, гульнявую практыку. А мы глядзім далей за падзеямі нашай сустрэчы. Вось зараз Лакаматыў можа ў атаку выйсці, калі здолее гэты мяч перахапіць. Варшанцы далёкімі перадачамі на сваёй палове поля дзейнічаюць, але пакуль што прэсінг Лакаматыва не прыводзіць да перахопу. Закід наперад, Драздовіч здымае гэтую перадачу, сыходзіць мяч па-за межы поля, і гэта аут на карысць Лакаматыва. Дарэчы, 71-я хвіліна у нас з вамі ідзе, ніводнай замены ў гэтым матчы мы не пабачылі. Такое пачуццё, што трымаюць галоўныя трэнеры гэтыя самыя замены, і тут можа маюць рацыю, што Мікалай Кітаёў, што Андрэй Марозаў. Усё ж такі тыя стартавыя 11, якія знаходзяцца на поле, яны ўзроўнем вышэй тых, хто знаходзіцца на лаўках запасных. Хаця ў таго ж Лакаматыва можа ў атаку выйсці Магамеддин Рабаданаў. Добра мы гэтага хлопца памятаем па выступах за Энергетык БДУ. Можа яны забіваць на ўзроўні першай лігі. Ёсць у нас тут і Уладзіслаў Хіжэўскі, адзін з найбольш таленавітых выхаванцаў акадэміі Іслачы. Ёсць і Яўген Мілеўскі, якога добра ведаюць, памятаюць гомельскія заўзятры. Што тычыцца Воршы, то тут у атаку можа выйсці як Мацвей Каліноўскі, малады форвард сістэмы мінскага Дынама, так і Іван Верас. Зараз ледзь Аляксей Чарнадараў не выводзіць сваю каманду наперад, але не атрымаўся ў Лёшы удар. Добра яго выводзілі на пазіцыю, добры прастрэл ішоў, але ж не пайшла справа да удару. Можа выйсці на поле таксама наперадзе Ягор Нікіпаронак, хлопец, які яшчэ нядаўна браў чэмпіёнства разам з Сінопсам Адавым у маладзечне, і таму у нас з вамі в прынцыпе ёсць рэсурсы у каманд для таго, каб узмацніць гульню з лавак запасных. Вось, дарэчы, гучыць свісток арбітра. Замена у нас. Замены першыя адбываюцца ў складзе Лакаматыва. Артём Смальцар ідзе адпачываць, разам з ім Аляксей Страйчук, і выходзяць якраз Магамеддин Рабаданаў і Артём Давідовіч. З'яўляецца на футбольным полі. І будзем глядзець мы за тым, як гэтыя хлопцы сябе праявяць. Што тычыцца Магамеддина Рабаданова, то паспеў гэты футбаліст на Беларусі пагуляць за Энергетык БДУ. Было гэта ў 2024 годзе. 11 матчаў, 1 гол, 3 галявыя перадачы. Дагэтуль у яго кар'еры быў казахстанскі Елімай. Там статыстыка зусім грасмейстерская. 3 сустрэчы, 4 перадачы. Дагэтуль гуляў ён за Ессентукі ў расійскім міноры, за футбольны клуб «Красава». Ну а сам Магамеддин з'яўляецца выхаванцам уфімскага футбола, футбольнага клуба «Уфа». Што тычыцца Артёма Давідовіча, то ён з'яўляецца выхаванцам Іслачы. Апошнія гады гуляў за дублюючы склад, але ж у 2022 годзе выходзіў нават у аснове сваёй каманды. Адна сустрэча у Давідовіча за асноўны клуб у вышэйшым дывізіёне. І вось зараз ён выходзіць у складзе гомельскага Лакаматыва. Будзем глядзець, што зменяць гэтыя замены. Аляксей Страйчук у нас здолеў голам адзначыцца. Артёма Смальцара мы па сутнасці сёння не пабачылі, але ў Страйчука яшчэ і жоўтая картка у нас у пасіве. Ну а мы будзем глядзець за дзеяннямі Рабаданова і Давідовіча на футбольным поле. Вось пасля 70-й хвіліны першыя 2 замены ў матчы у нас адбыліся.
І вось якраз Рабаданаў з мячом сустракаецца, дае перадачу наперад, на ход якраз Давідовічу і выбіваюць таго футбаліста Воршы. Сямён Заяц мяч з ног і яшчэ некаторыя ракіроўкі мы з вами пабачым. Замена ў складзе Воршы. З'явіўся на полі Ягор Никипаронок, але ж не показалі нам, хто ж пайшоў адпачываць. Будем глядзець па ходзе гульні і спрабаваць разабрацца. Рабаданаў аддае перадачу на партнёра. Падача ў штрафную. І не атрымліваецца удар. У гамельчан сыходзіць мяч па-за межы поля. І будзем глядзець за тым, якое месца на газоне будзе займаць Ягор Никипаронок. У прынцыпе, з кандыдатаў на сыходную замену можа бачыцца Мікіта Сафронаў. Все ж таки футбаліст 2007 года нараджэння, хаця сёння добра ён сябе праявіў. Ёсць Іван Ціханаў, у якога жоўтая картка ў пасіве. Прычым, што Сафронаў і Ціханаў на полі засталіся. Ну, а мы будзем сачыць за тым, каго ж памяняў Ягор Никипаронок. Застаецца на полі і Мікіта Бабчонак. І такое пачуццё, што кагосьці з цэнтральных абаронцаў зняў з гульні Мікалай Кітаёў, перабудаваў схему. І якраз складаецца гэтае пачуццё з таго, што Бабчонак у нас змяшчаецца на пазіцыю цэнтральнага абаронцы. Ёсць тут і Дмітрый Тамела на полі. Іршаў таксама на месцы Абсамадаў. І будзем працягваць наш невялічкі аналіз. Пакуль падаецца мяч у нас з вугла поля. А скажу я вам, што не бачу я Владзіслава Пунінскага. Такое пачуццё, што менавіта яго здымае з гульні зараз Мікалай Кітаёў. Змяшчаецца на яго пазіцыю Іршаў, на пазіцыю цэнтральнага абаронцы сыходзіць Мікіта Бабчонак. Пакуль у нас падача. Адбіваюцца варшанцы. Вынас наперад, але ж гэта вынас для Паўла Прышывалкі. Вось якраз тым жа краем, дзе павінен знаходзіцца Пунінскі, у нас атака разгортваецца, але да зоны абаронцаў яна не даходзіць, таму не можам мы паглядзець і дакладная наша ідэя. Сыходзіць мяч па-за межы поля ад Лакаматыва. Для Воршы стандарт прызначаны. А мы будем назіраць за гэтым стандартам. 236 чалавек на нашай трансляцыі. Нават уже 260. І таму далучаюцца да нас людзі, што не можа не быць прыемным. Валодаюць мячам гамельчане. Гэта Некрасаў. Але ў Мікіты у другім тайме ёсць пэўныя праблемы з тым, каб ствараць моманты і сабе, і партнёрам. Крывашеяў на Музычэнку гуляе. Музычэнка далей у цэнтр. Але ж занадта моцная атрымалася перадача. Зноў жа Музычэнка. Ёсць перадача на Крывашеева. Для Крывашеева ёсць некалькі варыянтаў развіцця атакі, але абірае ён найгоршы ўжо пасля парушэння правілаў з боку варшанскага футбаліста. Алексей Чарнадараў тут піхнуў спіну капітана Лакаматыва. І так дакладна Владзіслава Пунінскага няма на полі. Замест яго Ягор Никипаронок выйшаў. А ў нас з вами стандартнае становішча. Зноў жа Крывашеяў каля мяча.
Гучыць свісток Руслана Лабанова, які дазваляе выканаць стандарт. Крывашею прабівае Макараў. Адбівае гэты удар. Спроба нумар 2 ідзе міма варот. Прычым ідзе на міма варот рыкашэтам ад суперніка. Вось глядзім за паўторам. Крывашею па цэнтры, пад перакладзіну. І тут нават не галкіпер, тут нават папярэчына выратавала варшанскія вароты. Зноў жа Крывашеў будзе выконваць стандарт, але цяпер з вугла поля. Рыхтуецца капітан Лакаматыва да таго, каб гэта зрабіць. І зараз падыходзіць да яго арбітр Руслан Лабанаў. Магчыма, нешта патлумачыў. А ў нас ужо 81-я хвіліна. На табло. А ў нас адбылася яшчэ адна замена. Дарэчы, падача ў штрафную. Іван Верас памяняў Івана Тихонова. І гэтую замену зноў жа нам не паказалі. Але ж факт ёсць факт. Іван Верас на поле з'яўляецца. І ідзе ва-банк, такое пачуццё, Мікалай Кітаёў. Ёсць наперадзе Чарнадараў, ёсць наперадзе Тамела. Цяпер будзе яшчэ і Іван Верас. Перабудоўваецца Ворша у гульню. Стройка нападаючых, парушаюць правіла, дарэчы, супраць Тамелы футбалісты гомельскай каманды. І ляжыць на газоне капітан, магчыма, нават замена спатрэбіцца. Трымаецца за нагу Дмітрый. А мы чуем не самыя лепшыя словы з трыбун Аршанскага стадыёна ў бок футбалістаў гомельскай каманды. Усё ж такі занадта жорстка супраць Тамелы згулялі. Уздымаецца Дмітрый на ногі, атрымлівае замарозку. І падыходзіць Дмітрый Ніжнік, выбачаецца. Некіпаронак каля мяча. Дмітрый Тамела вымушаны па-за межы поля сысці, атрымаць канчаткова дапамогу. А ў нас рыхтуецца падача ў штрафную. Ідзе мяч. Нават спроба удара па варотах з боку Мікіты Воўчанка, але ж дубль не атрымаўся цэнтральнага абаронцы. Павел Прышывалка ўсё бачыў, мяч у рукі забраў. Парушэнне правілаў. Цяпер ужо з боку Воршы. І Мікіта Сафронаў. Няправы ў эпізодзе. Ляжыць на газоне супернік. А мы будзем чакаць працягу гульні. Патрэбная тут дапамога дактароў. Але ж футбаліст Лакаматыва так вось вельмі добра для працягу матча зваліўся па-за межамі поля, што дактарам нават не трэба будзе яго выводзіць. Бяжыць да свайго футбаліста доктар каманды. Сёння хутчэй за ўсё гэтую ролю у Лакаматыве выконвае Ягор Кажемякін, масажыст. І ён зараз будзе дапамагаць свайму футбалісту. Тым часам у нас падача са стандарта. Лакаматыў на падборы. Спроба удара па варотах. І што? Ці будзе вуглавы прызначаны? Зараз так, дакладна, менавіта вуглавы ў нас. І яшчэ адзін стандарт для Лакаматыва. Яшчэ адна спроба для Дмітрыя Крывашеева. І напрыканцы матча вось такія спробы могуць многае вырашыць.
Праз Сычова гуляе Крывашеў, атрымлівае адваротную перадачу. Падача ў штрафную на далёкую стойку, але ж не атрымліваецца ні ў кого прабіць. І ў нас усе футбалісты, якія атрымлівалі пашкоджанні, вяртаюцца на футбольнае поле. І рыхтуецца Максім Макараў увесці мяч у гульню. Перадача наперад. Барацьба за мяч, выйграюць варшанцы. Перадачу ў бок Вераса. І парушэнне правілаў, жоўтая картка ў нас для гульца Лакаматыва. Прычым для гульца, які выйшаў на замену. Артём Давідовіч атрымлівае папярэджанне. Збіў ён з ног Івана Вераса. І прадэманстраваў таму, што тут не Мальдзівы, тут не курорт, а трэба гуляць у жорсткі футбол з вялікай колькасцю кантактаў, барацьбы. Ну, Іван Верас у нас зноў жа вярнуўся ў Воршу пасля камандзіроўкі ў курортныя краіны. Рыхтуецца у нас стандарт для Воршы. Ёсць тут Дмітрый Тамела, ёсць Мікіта Воўчанка, Ягор Нікіпаронак. Воўчанка каля мяча, Тамела адыходзіць пад перадачу. Але ж прабівае Воўчанка, адбівае мяч перад сабой галкіпер. Яшчэ адна спроба ўдара, але ж ідзе яна міма. Усё ж такі міма. Вельмі блізкі быў Воўчанка да таго, каб вывесці сваю каманду наперад, але ж вось на такіх эпізодах і будуецца слава Паўла Прышывалкі. Вельмі добра ён гуляе на лініі варот. А ў нас гучыць свісток арбітра. Зноў жа гульня будзе спынена і зноў жа мяч пераходзіць да Воршы. Рыхтуемся сачыць. Ну, за гэтым стандартам Макараў уводзіць мяч наперад. Барацьба тут за яго. Выйграюць і футбалісты Лакаматыва. Перадача моцна ў бок Крывашеева. Ці паспее Дмітрый да мяча, паспявае. Супраць яго супернік. Адразу абодва гульца Воршы ўключаюцца ў гульню, якія знаходзіліся каля эпізода. І Алексей Чарнадараў там адбірае. А ў нас тым часам мяч сыходзіць па-за межы поля. Гэта аут. І аут на карысць Воршы, якая сваю атаку будзе разгортваць. Недакладна гэта атрымліваецца. І вось зараз Лакаматыў мае шанец на добры момант. Магамедидзін Рабаданаў прастрэльвае, але ж перарывае гэты прастрэл хтосьці з варшанскіх абаронцаў. Макараў забірае мяч у рукі, ляжыць на мяжы штрафной. І у нас з вами яшчэ адзін эпізод скончыўся нічым. Аут на карысць Лакаматыва. Музыченко распачынае гульню праз партнёра. Далей Ніжнік з мяшом сустракаецца, аддае на Драздовіча. Драздовіч прыбраў суперніка, аддаў на Ніжніка, той далей наперад. Да Рабаданова мяч дайшоў, але ж адабралі яго ў Магамедидзіна. Зноў жа Лакаматыў усё спачатку пачынае. Рыхтуецца ў нас, дарэчы, Яўген Мілеўскі з'явіцца на апошнія хвіліны на полі. І будзем глядзець мы за тым, каго ён памяняе. Парушэнне правілаў з боку футбалістаў Воршы. Владислав Сычоў атрымлівае у спіну. І Мікіта Некрасаў ідзе адпачываць. Замест яго з'яўляецца Яўген Мілеўскі. 27-й нумар саступае месца 21-му. І будзем глядзець мы за тым, як Мілеўскі у апошнія хвіліны здолее
сябе праявіць. Некрасаў, у прынцыпе, вельмі добрую гульню правёў. Спрабаваў тут ніжнік да мяча дацягнуцца, не атрымалася. Макараў мяч у рукі забраў. І будзем глядзець мы за апошняй хвілінай асноўнага часу. Плюс яшчэ некалькі арбітр павінен дадаць. Лакаматыў сваю атацы. Крывашеў. Крывашеў мяч у гульні захоўвае. Крывашеў і збівае вуглавы сцяжок. Дмітрый Крывашеў, сканчваючы гэтую атаку. І павінны зараз Болбой дапамагчы вярнуць усё у патрэбны стан. І сканчваецца у нас асноўны час. Будзем чакаць аб'явы таго, колькі будзе дададзена. 4 хвіліны. Мы будзем сачыць за гэтым матчам па-за межамі асноўнага часу. Першая з іх ужо распачалася. Распачалася няўдалым вынасам ад Макарова. Лакаматыў атрымлівае права на аут. Ніжнік. Ніжнік. І не хапае ўсё ж такі межаў поля Дмітрыю для таго, каб з мячом сустрэцца. Але ж рыкашэт ад супернікаў дапамог маладому паўабаронцу зарабіць вуглавы. І Дмітрый Крывашеў будзе выконваць гэты стандарт. Вуглавы, кутавы, кутні, як каму больш падабаецца. А у нас падача на бліжэйшую стойку. Ніхто па мячы не прабівае. І вось зараз Артём Драздовіч у зоне цэнтральнага кола сустракаецца з мячом. Ёсць Юрый Музыченко, але ж гуляе праз прышывалку Драздовіч. Музыченко толькі зараз з мячом сустракаецца. Другая дададзеная хвіліна у нас ужо распачалася. Закід наперад. І памыляецца Макараў, але ж не атрымалася ў Сычова гэтую памылку перавесці ў забіты гол. Не здолеў зафіксаваць мяч у руках галкіпер, але занадта далёка для 23-го нумара Лакаматыва. Ён адскочыў у поле. Максим Макараў з аднаго з герояў паядынка мог стаць антыгероем. Не самы лепшы вынас. Перахапляе мяч Лакаматыў, але Ворша хутка вяртае сабе валоданне. Чарнадараў. Чарнадараў аддае перадачу наперад, нават спроба удара. Гэта будзе. Ну а у Лакаматыва яшчэ адна замена рыхтуецца. Максим Кацынель знаходзіцца на броўцы. Музыченко гуляе наперад. Не праходзіць перадача. І вось Верас пераводзіць на Воўчанку. Воўчанка сустрэўся з мячом такі Мікіта. Адгуляўся наперад. І Лакаматыў зноў разгортвае сваю атаку. Хутка пачынае паскарацца футбаліст пад 11-м нумарам. Ой-ой-ой, як жа зараз усё можа драматычна скончыцца, але сканчваецца парушэннем правілаў ад Артёма Давідовіча. А у нас замена. Замена. Максим Кацынель мяняе Дмітрая Крывашеева на апошніх імгненнях матча. Хвілінка у нас прыкладна застаецца. Ну а Артёму Давідовічу трэба вельмі уважлівым быць у эпізодах, бо ёсць у яго жоўтая картка. Сядзіць на газоне аршанскі футбаліст. І гэты час Руслан Лабанаў павінен будзе дадаць да дададзенага. Сафрона у нас атрымаў пашкоджанне. Выводзіць яго дактары па-за межы поля. Ну а тым часам Максим Макараў чакае дазволу арбітраў для таго, каб працягнуць гульню. Прыкладна яшчэ хвілінку мы з вами пасочым за гэтым матчам з улікам вось гэтага драматычнага эпізода, калі Лакаматыў ледзь не забіў 4-ы, але ж скончыў эпізод парушэннем правілаў атацы. Вось яшчэ адзін момант можа ўзнікнуць. На ніжніка ішла перадача, не дайшла. Барацьба за мяч адбываецца. Драздовіч адпраўляе яго наперад. І установіўшы па-за гульнёй знаходзіўся у нас
футболист и не паспявае Ворча нават замену правесці. Мог выйсці на поле Матвей Каліноўскі, але ж замест гэтага гучыць фінальны свісток. 3-3 у нашым матчы. Алексей Страйчук, Микита Волченко, Семен Лазарчик, Дмитрий Тамела забивали у чужие вороты. Синоп Самадов и Павел Шаўченко забивали у свае. Вось так, гістарычны сапраўды матч на аршанскай зямлі. Самая выніковая нічыя ў гісторыі супрацьстаяння Оршы і гомельскага Лакаматыва. За гэтым матчам з вами назіраў каментатар БФФ Іван Міцкевіч. Як заўсёды, жадаю вам добрага сканчэння выходных, добрага працоўнага тыдня і хуценька з вами зноў сустрэнемся на беларускім футболе. Добрага вечара, добрай працоўнай нядзелі і да пабачэння.